слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – пытанне вернаму. Пачну з галоўнай думкі сённяшняй размовы. Надышоў час быць вернымі Богу, дзейнічаць, служыць, любіць. Давайте разам прачытаем 3 пасланне Яна, 1 раздзел з 5 па 8 вершы. Улюбёны, ты робіш вернае ў тым, што робіш для братоў і для чужынцаў, якія засведчылі перад царквою пра тваю любоў. Ты добра зробіш, правёўшы іх, як належыцца перад Богам, бо яны дзеля імя ягонага пайшлі, нічога не ўзяўшы ад паганаў. А мы павінны прымаць гэтакіх, каб стацца супрацоўнікамі праўдзе. Ян звяртаецца да хрысціяніна першаапостальскай царквы, Гаю. Яго імя было шырока распаўсюджанае ў Рымскай імперыі, але вось жыццё мала распаўсюджанае. Ён быў верным Богу. Апостал заве яго улюбёным у 3 вершах, 2, 5 і 11. Гай быў у сэрцы апостала. Ён меў поспех ва ўсім. Прасцей захоўваў вернасць ісціне. Што такое вернасць на прыкладзе Гая? Вернасць – гэта ўчынкі. Вернасць – гэта ўчынкі з любоўю. Вернасць – гэта ўчынкі з перспектывай. Вернасць Гая – хрысціянская гасціннасць. Ён адкрыў іншым дом, кашалёк, сэрца. Ён быў супрацьлегласцю Дыятрэфу, які не прымаў людзей, забараняў прымаць, нават выганяў з царквы. Вернасць – учынкі. А што я сёння раблю для іншых? Веруючыя людзі, якія адчулі на сябе гасціннасць Гая, сведчылі пра яго Яну. «Браты сведчылі пра тваю любоў перад царквою», піша ён. Вернасць – гэта ўчынкі з любоўю. А што людзі сёння кажуць пра мае ўчынкі? Хутчэй за ўсё, браты прыйшлі да Гая з суправаджальным лістом. Апостал прасіў прыняць Гая удзел у служэнні хрысціян-місіянераў і не толькі накарміць і знайсці начлег, але і забяспечыць усім неабходным на дарогу. Размова магла ісці пра грошы і харчаванне. Ян кажа, што гэта наш абавязак. Так мы становімся супрацоўнікамі праўдзе. Апостал намаляваў перспектыву і для нас. Вернасць – гэта матэрыяльная і духоўная перспектыва. А што я сёння раблю для будучага царквы? Вернасць – гэта справы, якія ідуць наперадзе нас. Нас могуць не ведаць у твар, але чуць пра тое, што мы робім. Да таго, як пазнаёміцца з Фамар'ю, Ваос чуў пра тое, што яна зрабіла для сваёй свякрухі. Такой дабраславеннай справай вернасці сёння можа быць гасціннасць. Мы зноў прыгадваем гэту важную якасць. Кожны вернік можа задаваць сабе пытанне, што я магу зрабіць, каб уславіць Господа? Ёсць прыклад Гай, ёсць парада ад апостала Паўла. Рымлянам 12:13 «Будзьце гасціннымі». Што такое гасціннасць? Гэта якасць Господа. Раней, чым стаць настаўнікам, Христос стаў гасцінным гаспадароў для 2 вучняў Яна Хрысціцеля. Хутчэй за ўсё, час, праведзены разам, дапамог ім стаць яго вучнямі. Некалькі гадоў назад мы з сям'ёй паехалі ў Ганцавічы. Мы начавалі ў кватэры былога пастара мясцовай царквы. Яму 77 гадоў. Вярнуўся са Злучаных Штатаў Амерыкі. Не мог заставацца там бескарысным, калі тут у Беларусі ёсць праца. Ён частаваў і месцаваў нашу сям'ю. Добра ў яго было не толькі нам. Наш гаспадар – місіянер. Місіянерскае сэрца ў спалучэнні з дарам гасціннасці вырабляе дзіўныя справы. Вынік – ужо шмат людзей, дзякуючы яго шчырасці, прыйшло ў царкву.
Дарэчы, гасціннасць – гэта не культурная, царкоўная, а духоўная з'ява. Прыняць чалавека ў сваёй хаце – гэта аддаць і атрымаць. Чалавек усведамляе прынцып, які Павел пераняў у Хрыста – шчаслівей даваць, чым браць. Пры гэтым чалавек, які патрапіў пад дождж гасціннасці, не можа застацца абыякавым. Прыгадваю паездку з трансусветным радыё ў Львоў. На абед нам прапанавалі боршч. Гэта густ украінскай гасціннасці. У адной вёсцы гаспадыня вырашыла пасмажыць рыбу ранішняга ўлову. Рабіла, што магла. Наша сям'я не можа гэта забыць. Неяк мы прыехалі ў царкву і ночылі ў пастара. Сямейная пара прынесла прыгадаваныя наліснікі. Увага гасцям! Каштоўныя мазкі на карціне памяці. Насамрэч, гасціннасць – гэта парадаксальнае ўзбагачэнне сябе і іншых. Хтосьці мудра заўважыў, з табой застаецца толькі тое, што ты аддаў. Той, хто аддае, сапраўды набывае. Урок гісторыі. Выкладчыца распавядае пра блакадны Ленінград. Яна, яе малодшая сястра і мама ў цяжкіх акалічнасцях. Ведаеце, што рабіла маці? Што раніцы будзіла дзяўчынак і адпраўляла дапамагаць іншым. Выжылі, таму што клапоціліся пра іншых. Гасціннасць – гэта дорага ці танна, зручна ці нязручна. Гэта ахвяра. Калі ты не па сваёй віне прыязджаеш у 3 гадзіны ночы, гэта прычыняе клопат усім. Калі табе аддаюць свой пакой і лепшае месца для начлегу, гэта дарагога варта. Калі з прыездам гасцей уся сям'я змяняе сваю звыклую лакацыю, гэта важна. Для Бога, для цябе, для блізкіх. Гасціннасць – гэта дар Божы ці запаведь? Адкажу, што гэта выпрабаванне нашага паслухмянства. Апостал звяртаўся да ўсіх: будзьце гасцінныя. Госці быццам выпрабоўваюць нашага ўнутранага чалавека, не толькі чысціню нашых памяшканняў, але і стан сэрца. Жадаеце прыгадаць прыклады біблейскай гасціннасці? Ізраіль – вандроўнік, Бог – гаспадар. Господ клапоціцца пра вялікую колькасць людзей і дае ім сваю зямлю. Аўраам прыняў анёлаў. Цёшча Пятра служыла Ісусу яго вучням. Марфа рыхтавала вялікі пачастунак, Марыя была з гасцямі. Мацвей арганізаваў вялікі абед для Ісуса і запрасіў сяброў-мытнікаў, а Закхей сардэчна адгукнуўся, калі Хрыстос захацеў быць у ягоным доме. Лідія з Феацір прымала ў сябе Паўла, Сілу, Цімафея і Луку. Стражнік з горада Піліпы быў гасцінным вязням хрысціянам. Язычнікі на востраве Мяліт апынуліся чалавекалюбцамі, а губернатар Публій адчыніў свой маёнтак для пацярпелых караблекрушэння. Біблія – кніга пра гасціннасць. Жадаеце навучыцца гэтаму, чытайце яе. Аднак казаць пра гэту з'яву прасцей, чым быць гасцінным. Гэта заўсёды пераадоленне асабістага і сямейнага эгаізму. Як сёння мы, як сям'я, царква, можам вырасці ў гасціннасці? Не так даўно ў горадзе Брэсце быў госць, хрысціянскі журналіст. Ён нарадзіўся ў ЗША, але ўжо 50 гадоў жыве ў Еўропе. Жонка руская, нядаўна атрымаў расійскае грамадзянства. Прапіска – Калінінградская вобласць. Яго зацікавілі брэсцкія праекты. Мы правялі разам амаль цэлы дзень. Невялікая экскурсія, сумесны абед. Я імкнуўся быць гасцінным. Яму захацелася зрабіць фотаздымак адной царквы. Паехалі. Нас заўважылі мясцовыя служыцелі. Апынулася, што фота ідзе ў камплекце з кавай і дастаўкай на аўтамабілі ў іншы горад. Туды накіроўваўся наш госць. Мяне заўсёды натхняе хрысціянская любоў і ўвага веруючых людзей. Адносіны даражэй за словы. Неабходнасць гасціннасці відавочная. Яна адкрывае дзверы для будучых узаемаадносінаў. Для некаторых сёння гэта цэлая бізнес-стратэгія, філасофія развіцця і поспеху. Я ўжо неяк прыгадваў пра аднаго вядомага рэстаратара і яго інтэрв'ю. Ён казаў, што нельга сфатаграфаваць акт гасціннасці. Я думаю, таму што гэта адбываецца на ўзроўні сэрца. Каштоўнасць гасціннасці вядомая. Яна была вядомая Яну, нашаму герою Гаю і першым хрысціянам.
Ці ведаеце вы, што служэнне Ісуса пачынаецца і скончваецца гасціннасцю. На пачатку ён прымаў вучняў у сваім доме, напрыканцы яны прымаюць яго ў сябе. Перачытайце пра падзею, якая здарылася з Клеопай і яго спадарожнікамі на дарозе з Іерусаліма ў Эмаус. Вучні думалі, што прынялі незнаёмца, а прынялі Хрыста. Ісус вучыў, што прымаючы незнаёмцаў, вы прымаеце мяне. Вернасць – справа. Яна сапраўднае сведчанне любові. Яна цень вечнай перспектывы. Будьце гасціннымі – гэта запаведь для верных. Вы гасцінныя – гэта пытанне вернаму. Порою тяжело идти, и так слабеют ноги. Обидел кто-то, ты прости. Не ссорьтесь на дороге. Боль ушла, печали нет. Все огни померкли. Вижу я знакомый свет в окнах моей церкви. Боль ушла, печали нет, все огни померкли. Вижу я знакомый свет в окнах моей церкви. В чужой стране, в чужом краю так часто я скучаю, но лишь колени преклоню. Бог нас соединяет. Боль ушла, печали нет, все огни померкли. Вижу я знакомый свет в окнах моей церкви. Боль ушла, печали нет, все огни померкли. Вижу я знакомый свет в окнах моей церкви. Когда устану на пути, когда надежды нет, не ярко светит впереди любви Христовый свет. Боль ушла, печали нет, все огни померкли. Вижу я знакомый свет в окнах моей церкви. Боль ушла, печали нет, все огни померкли. Вижу я знакомый свет в окнах моей церкви. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.